Магістра. Ці ведаеце, адкуль узяўся мядзведзь? Мядзведзь перш быў такі самы мужик, як і ўсе мы гарапашнікі. Даўно тое было, людзей было мала. Гэта цяпер так народу памножылася, што ледзь зямля іх трымае. А даўней людзі жылі там-сям па лесе, лавілі звера, птушак, а ў азёрах ды рэках рыбу. Улетку збіралі ягады, грыбы або капалі карэнней, запасілі на зіму. Больш за ўсё запасілі арэхі і мёд. Пчол тады было багацько. Яны самі вадзіліся ў дуплах. Людзі шукалі пчол у дуплах, і хто першы знайшоў, таго і былі тыя пчолы. Ён абвязваў тое дрэва, дзе знайшоў пчолаў, і ўжо ніхто не меў права іх чапаць. Але быў адзін гультаяваты мужик. Ага. Яму не хацелася самому шукаць пчол, дык ён выдзіраў чужыя. Толькі цяжка яму было ўзлазіць на дрэва. От і пачаў ён шукаць такога калдуна, які б так зрабіў, каб лягчэй было лазіць. За 7 лясамі ды 7 балатамі жыў такі калдун, што ўсё мог рабіць. Пайшоў той чалавек да таго калдуна. Ідзе ён, ідзе лесам, бачыць, ліпа абвязаная. О, пчолы. Падышоў бліжэй, зірне, аж дупло зусім нізка, а ў ім мёд. Выдраў ён тыя пчолы і пайшоў далей. Бачыць, другое дрэва абвязанае. Выдраў і тыя пчолы. Падыходзіць ён да зямлянкі таго калдуна. А калдуна няма дома. Глядзіць ён, аж тут, пры самай зямлянцы, у дрэве пчолы. Давай гэта ён і іх драць. Але вось ідзе калдун. Зірнуў калдун на таго чалавека, ды і кажа: «Ну, с этой поры и ты, и твои дети, и увесь твой род будете только пчел драть». І абярнуў калдун таго чалавека у мядзведзя. Дык вось адкуль узяўся мядзведзь.